Ігор Барысаў сёння ў нас у гасцях для таго, каб адказаць на самае актуальнае пытанне. Добрый дзень, Ігор Петрович. Добрый дзень, Алесь. Усім прывітанне, гэта БСДП Ньюс, студыя Александр Бураков, і давайте зараз без раскачкі. Ігор Петрович, прыблізна месяц таму Андрей Ланкін, гэта былы менеджер Wargaming і памочнік Валерія Цэпкала, анансаваў, што стварае палітычную партыю. Яна будзе называцца «Дэмакратычны саюз». Як БСДП адсочвае такія вось маневры, магчыма, супернікаў палітычных, да? І як вы да гэтага ставіцеся? Цяжка сказаць, ці з'яўляюцца яны палітычнымі супернікамі, бо пакуль што гэта не больш, чым намер. І такіх намераў на працягу апошніх 3 дзесяцігоддзяў было вельмі шмат. Але да справы даходзіла ўсяго толькі ў некалькіх ініцыятыў, якія, в прынцыпе, на пэўны перыяд станавіліся законнымі аргкамітэтамі палітычных партый. Можна пералічыць па пальцах. Гэта Народная грамада, гэта партыя Свабода і Прагрэса, гэта беларуская хрысціянская дэмакратыя. Больш ніхто не прадпрымаў спробы, па меншай меры, пасля 2001 года рэгістраваць сваю палітычную арганізацыю. І я б хацеў сказаць, што ёсць такія элементы, якія дазваляюць спекуляваць на паняцці палітычная партыя па-за межамі Беларусі. Таму што мала хто разбіраецца, ты афіцыйна зарэгістраваная ці неафіцыйна зарэгістраваная партыя, але калі ты тут задэклараваў, што ты ствараеш палітычную партыю, то, в прынцыпе, ты можаш карыстацца гэтым і шукаць магчымую падтрымку, міжнародныя кантакты, ўзаемадзеянні, сувязі на гэтай глебе. А вы не бачыце тут падводных камянёў? Прыкладам, сам назоў «Дэмакратычны саюз», да? Гэта ж першая партыя ў Савецкім Саюзе. Калі вы памятаеце, калі развальваўся Савецкі Саюз, гэта была, па сутнасці, партыя Валерыі Навадворскай ў Маскве. Ці не намёк гэта на нейкі праект? Да? Зараз жа модна казаць пра нейкую новую партыю, якая магла бы стаць там чымсьці сярэднім паміж апазіцыяй і ўладамі. Сапраўды, назва цікавая, але я скажу, што фактычна і ўсе праўладныя партыі, яны кажуць, што яны дэмакратычныя, і мы ведаем, што шмат аўтарытарных дзяржаў і таталітарных, яны ў сваіх канстытуцыях прапісваюць, што яны з'яўляюцца дэмакратычныя, але па факту, па сутнасці, такімі не з'яўляюцца. Я не выключаю, што гэта такі праект, сапраўды натхнёны пасля дыскусіі ў Юрыя Воскресенскага аб тым, што патрэбна з'явіцца кшталту новая апазіцыя. І вось гэтыя сілы, яны хочуць задэклараваць, паказаць сваю большую лаяльнасць дзеля таго, каб увайсці зайсці на палітычны алімп, каб яны былі прызнанай так званай фармальнай апазіцыяй у межах гэтай палітычнай сістэмы. Таму што мы бачым, што ні адна са старых устаяўшыхся палітычных дэмакратычных арганізацый, яны ўсе вытрымліваюць сваю галоўную лінію, і яны не паддаюцца на, скажем, заклікі ці абяцанкі ўлады. Дастаткова прыгадаць запрашэнне на Усебеларускі народны сход. Пакуль толькі Ганна Канапацкая задэкларавала, што яна будзе ўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве, і што таксама цікава, што Ганна Канапацкая таксама раней заяўляла пра магчымасць стварэння сваёй палітычнай партыі. Так што і тут і Ланкін, і Канапацкая, і мы ведаем, і Дзмітрий. Вось мы пра гэта зараз пагутарым, а перад тым вы ўжо сказалі пра Воскресенскага, і глядзіце, Ланкін увайшоў у склад удзельнікаў вось гэтага кольнага стала Юрыя Воскресенскага, да? Па-вашаму, гэта здрада з улікам таго, што сам Цэпкала, ён дыстанцаваўся ад гэтай ініцыятывы, да? Ён сказаў, што не, ён не разглядае там, нават не удзельнічае, здаецца, у дыскусіі пра дэмакратычны выбар. То бок Ланкін здраджвае ці не? Тут пытанне, здраджвае каму альбо чаму. І мы бачым, што ўсе гэтыя новыя людзі, якія прыйшлі ў палітыку, пачынаючы з 2020 года, перыяд, так, цяжка меркаваць, хто яны такія па сваёй сутнасці, па сваёй натуры, якіх прынцыпаў яны прытрымліваюцца, наколькі яны дэмакраты. І вось зараз, на мою думку, гэта якраз таки адбываецца адсеў і паказчык таго, хто ёсць хто. Па сродкам таго, хто куды ходзе, на якія сустрэчы, хто што дэкларуе,
як хто сябе паводзіць. Таму гэта ідзе такое утрасанне, вось гэта устаканьванне, кажуць. Зразумелы адказ, да, але глядзіце, з іншага боку мы жывем у такі перыяд турбулентнасці, да, і шмат хто кажа вось пра гэту плыню людзей, якая не была заангажаваная дагэтуль у палітыцы. І я працытую, Ланкін казаў на прэсавай, здаецца, канферэнцыі, што гэта будзе партыя для прадстаўнікоў усіх слаёў беларускага грамадства, каб у двухкосці аформіць жаданне канструктыўных пераменаў. У мяне пытанне, а БСДП не такая партыя? Вось БСДП не прэтэндуе на все слоі беларускага грамадства, каб аформіць іх жаданне канструктыўных пераменаў? Ну, у нас аўдыторыя, скажем, менш папулісткая задэкларавана, чым у спадара Ланкіна, тому што... А у Ланкіна атрымліваецца папулісткая ідэя. Все слаі, скажем, гэта все гэта значыць ніхто. Трэба канкрэтызаваць, па-першае, мэтавую групу, а па-другое, все ж таки разумець, у якую роль, які статус палітычнай арганізацыі будзе, на што яна будзе прэтэндаваць, якую функцыю яна будзе выконваць. Пакуль я бачу, што гэта сапраўды нейкі такі адростак ад галінавання ад круглага стала Юрія Воскресенскага, не больш, не менш, які накіраваны на падмену паняцця, што такое дэмакратыя. Таму што сам круглы стол у Юрія Воскресенскага гэта падмена паняцця дыалога. Глядзіце, ну мы ж разумеем, што гэта ідэя не Юрія Воскресенскага, і вось ідэя, што можа быць палітычная амністыя, мы ж разумеем, што гэта адміністрацыя прэзідэнта робіць укід такі, як адрэагуюць людзі, да? Атрымацца, не атрымацца. Пытанне яшчэ ў тым, што людзі ж яны таксама бачуць, хто такі цяпер, кім становіцца Ланкін і кім стаў Воскресенскі. І, в прынцыпе, гэта пасыл таксама да гэтага аўдыторыі, каб яны аналізуюць гэта і разумеюць, што гэта таксама не тое, чаго яны чакаюць. У меня ў гэтым выпадку такое правакацыйнае пытанне, да? Ці не можа гэта быць праектам адміністрацыі прэзідэнта? Я не выключаю, цалкам можа быць. Таму што паглядзіце, як трансфармаваўся Юрий Воскресенскі пасля сустрэчы ў турме з Александром Лукашенко. Я думаю, што у яго былі сустрэчы і з іншымі праваахоўнымі органамі. Я думаю, што гэта было альбо ягоная ўнутраная пазіцыя, пасыл, што ён згодны выканаць гэтую ролю, стаць такім вот чалавекам, якога пачне ненавідзець усё дэмакратычнае грамадства, бо ён фактычна падмяняе пад сабой паняцце дыалог, магчымасць да трансфармацыі гэтай палітычнай сістэмы. Вот. Гэта не выключаю, што гэта можа быць патэнцыйна. Я не сцвярджаю, таму што ў нас штосьці сцвярджаць у Беларусі гэта неперспектыўна пакуль. Трэба ведаць па меншай меры інфармацыю, а всю інфармацыю маюць толькі в адміністрацыі прэзідэнта. Андрэй Дмітрыў ўжо прагучала гэта імя, і мы ведаем, што каб не памыліцца, я зараз скажу, як будзе называцца яго партыя. Ён таксама літаральна пару тыдняў таму абвесціў пра стварэнне сваёй партыі. Яна будзе называцца «Наша партія». Пры гэтым «Гавары правду» таксама будзе існаваць паралельна, яна не стане партыяй. І вось атрымліваецца такая досыць цікавая схема. «Гавары правду», як нейкі рух застаецца, і плюс «Наша партія». Наша партія, нас адсылае, магчыма, там на Украіну. В Украіне зараз шмат такіх са словам «наш», яны любяць выкарыстоўваць, да? І глядзіце, гэта што за праект, як БСДП ставіцца да такой ініцыятывы? Я б сказаў, што ўсё гэта, што было агучана, гэта ўсё персанальныя праекты. Да? Персанальны праект Ланкіна, персанальны праект Дмітрыева, персанальны праект Канапацкі. Якраз такі гэта шлях по украінскаму ўзору, дзе кожная партыя асацыюецца з асобай, аднак не з палітычнай ідэалогіяй, потому што мы не ведаем, хто яшчэ уваходзіць у гэты аргкамітэт са знакавых асобаў. Калі там няма знакавых асобаў, калі ідэалогія палітычнай арганізацыі не вызначана, то фактычна мы маем партыю а-ля персаналісцкага тыпу альбо аргкамітэт з незразумелымі мэтамі. Калі казаць у выпадку з «Гавары правду», то тут складана таксама зразумець іхную ідэалогію. Мы ведаем, што Дмітрыеў ён калісьці быў сябрам аб'яднанай грамадзянскай партыі, частка яго сяброў было сабрана ў «Гавары правду» і з беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады, і з аб'яднанай грамадзянскай партыі, з беларускага народнага фронта, з беларускай хрысціянскай дэмакратыі. То бок, да, і пытанне ў тым, што яны былі
скажем, сацыял-дэмакратамі, калі ім гэта было выгадна, яны былі лібераламі, калі ім гэта было выгадна. І яны такім чынам накіроўвалі людзей на розныя мерапрыемствы, блізкіх да тых ідэалагічных каштоўнасцяў, скажем, каб адпавядаць статусу мерапрыемства. Якая зараз будзе ідэалогія? Ну, гэта сказаць вельмі складаным. Не так даўно адбыўся другі сацыяльны форум левых дэмакратычных сіл. Можа быць, будзеце здзіўлены, але Андрей Дмітрыеў спрабаваў патрапіць на гэта мерапрыемства. Ён дэклараваў, што ў яго там шмат сацыяльных ініцыятыў, гавары праўду, гэтым займаецца. Але у нас няма веры да гэтай арганізацыі, таму што мы навучаны, што з падобнымі арганізацыямі не трэба супрацоўнічаць, бо яны нестабільныя, папулісцкія, персаналісцкія, скажем, і ад такога супрацоўніцтва толькі шмат праблем. Таму, натуральна, мы не бачылі яго сярод удзельнікаў, арганізатараў і яго людзей у якасці дэлегатаў на гэтым з'ездзе. Таму я думаю, што гэта ўсё персаналісцкія праекты, якія, на маю думку, пад асобу ствараюць. А што маюць на мэце? Вось глядзіце, у студзені-лютым раптам, да, два чалавекі, ну, вельмі не падобны адзін на аднаго. Ланкін, ну, ён как бы новічок, да? Андрэя Дмітрыева ведаюць усе даўно. І раптам вось два такіх розных чалавека абвесцілі адну і тую ж ідэю. То бок гэта, я не ведаю, можа гэта ў паветры неяк вітае? Гэта лётала ў паветры, таму што перад гэтым гэтую ідэю абвесціў праз свой відэазварот Віктар Бабарыка. Фактычна ўсё ішло да фрагментацыі грамадства па каштоўнасцях, па перавагах, і лагічна было бы стварэнне ў Беларусі шэрагу новых палітычных арганізацый. І, натуральна, Віктар Бабарыка пра гэта гаварыў, што ўсё павінна скончыцца альбо стварэннем грамадскай арганізацыі, альбо палітычнай партыі. Калеснікава потым яна гэта паўтарыла, толькі ўжо з канкрэтным акцэнтам на палітычную партыю. І натуральна, што мяняецца фон, мяняецца сітуацыя в Беларусі, і натуральна все адразу пачынаюць узгадваць, якія ж палітычныя арганізацыі ёсць, да? І калі бачу, што туды, напрыклад, яны не могуць, скажем, увайсці і адразу заняць лідзіруючыя пазіцыі, таму што у любым устаяўшыся калектыве трэба ўсё ж такі зарэкамендаваць сябе, здабыць аўтарытэт, паказаць, што ты здольны гэта рабіць, а не проста прыйсці, там, скажем, з грашыма альбо з амбіцыямі. То бок гэта адразу альбо разбурыць партыю, альбо адразу гэта будзе мінус у імідж той арганізацыі, якая лічылася паважанай. Таму што мы таксама падобны эксперымент свой час перажывалі. І натуральна, што тым людзям зараз значна прасцей стварыць штосьці новае пад сябе з новымі людзьмі, і каб паспрабаваць увайсці на палітычнае поле ў Беларусі і сабе там знайсці хоць якое-небудзь месца. Таму нічога тут новага дзіўнага няма. Гэта мяняецца грамадства. Людзі разумеюць, што так, як было, ўжо не будзе. І яны шукаюць таксама выхад сваіх палітычных амбіцый. І натуральна, што палітычная партыя – гэта абсалютна нармальны інстытут грамадства ў любых краінах, які законным шляхам дазваляе ўдзельнічаць у палітыцы і праз свабодныя справядлівыя выбары мяняць, як кажуць, альбо гэту сістэму, альбо ўваходзіць у яе у статусе парламенцкай апазіцыі, альбо перамагаць, калі гэта прэзідэнцкія выбары. Глядзіце, вось мы вышэй гаварылі пра тыя ініцыятывы, якія спрабуюць неяк укараніцца без ідэалогіі. БСДП, наадварот, гэта ідэалагічная партыя. Вось наколькі перспектыўна трымацца гэтага шляху? Гэта вельмі перспектыўна, таму што традыцыйныя ідэалогіі ніхто не адмяняў, і ўвесь цывілізаваны свет жывець па традыцыйных ідэалогіях, і існуюць існуюць шэраг міжнародных арганізацый, якія якраз такі цэментуюць гэтую ідэалогію, выпрацоўваюць яе, камунікуюць у межах гэтага і солідарна падтрымліваюць адзін аднаго. Дастаткова прыгадаць, што БСДП яна з'яўляецца сябрам прагрэсіўнага альянса, гэта міжнародная арганізацыя сацыял-дэмакратаў, якая аб'ядноўвае каля 140, ужо, напэўна, зараз больш 140 палітычных партый і арганізацый з усяго свету. Зараз мы намагаемся стаць
увайсці ў партыю еўрапейскіх сацыялістаў у статусе назіральніка пададзена заяўка. І іншыя палітычныя партыі кшталту АГП, яны ўваходзяць у ІПП, еўрапейскую народную партыю, БНФ, яны ўваходзяць у саюз кансерватараў міжнародную, зялёныя ўваходзяць у міжнародную зялёную сетку палітычных арганізацый. Нават справядлівы свет, былыя камуністы, яны камунікуюць і выходзяць у левую супольнасць. А глядзіце, а вось наступнае больш пытанне. няма нічога. А якімі будуць стасункі вось магчымых новых гэтых партыяў і вось старых ідэалагічных? Гэта будзе клінч? Ну, гэта пытанне, таму што трэба глядзець, што засталося ад старых палітычных партый. Таму што мы намагаліся сабраць круглы стол палітычных партый у верасні адразу пасля гэтых падзей жнівеньскіх дзеля таго, каб даць ацэнку сітуацыі ў Беларусі, паспрабаваць паглядзець на адзін аднаго і убачыць, наколькі мы ў стане кааперироваться, камунікаваць, кажуць, наколькі мы уяўляем сабой моц і наколькі мы можам быць суб'ектамі палітыкі. І, конечно, атрымалася у нас максімум за всю гісторыю сабраць 10 палітычных партый за адным столом. У Беларусі всяго іх 15. Мы камунікавалі з усімі прадстаўнікамі палітычных партый, але атрымалася так, што одну партыю фактычна мы не здолелі знайсці. Гэта русы, гэта аграрная партыя, бо і нават праз сакратарак спрабавалі штосьці перадаць, але не ведаю, ці дайшла якая хоць-небудзь інфармацыя, бо іншых кантактаў няма. Ліберальная дэмакратычная партыя, камуністычная партыя, яны казалі, што будуць прысутнічаць, але мяркую пасля унутраных кансультацый альбо знешніх кансультацый. Ну, праўладныя партыі, зразумела. Да, яны ўстрымались. Патрыятычная партыя, гэта спадар Улаховіч, ён спаслаўся на тое, што хварэе на каранавірус, таму не ў стане прыйсці. Ну, кансерватыўна-хрысціянская партыя, яна апошнія 26 гадоў в доміку. Так што яна на падобныя мерапрыемствы не ходзіць. Ну і выніку у нас атрымалася сабраць 5 дэмакратычных палітычных партый і астатнія з большай ступеню лаяльных да улады. Конечно, найбольш цікавую у нас цікавасць уяўляла рэспубліканская партыя працы і справядлівасці, бо яна, в прынцыпе, па свайму арганізацыйнаму патэнцыялу з'яўляецца даволі заўважнай. І ёсць 6 дэпутатаў палаты прадстаўнікоў, так званых дэпутатаў, так званай палаты прадстаўнікоў, але тым не менш. Яе прадстаўнік прысутнічаў, правда, потым ён быў вымушаны падаць в адстаўку, але астатнія недзе 4 вось гэтай арганізацыі у мяне склалася такое ўражанне, што там фактычна яны толькі намінальна існуюць, бо патэнцыяла вялікага ў іх няма. Застаўся фактычна патэнцыял у традыцыйнай апазіцыі, 5 палітычных партый, я ўжо акрэсліў, якія ёсць. І, конечно, калі з'явяцца новыя арганізацыі ў статусе палітычных партый, то гэта, конечно, задзел на супрацу, таму што хочаш не хочаш, але ў статусе палітычнай партыі ты мусіш камунікаваць з усімі, хто ёсць. І наступнае пытанне і не з праўладнымі. У мяне было запланавана. А вы сустракаліся з Дзмітрыевым, з Ланкіным, абмяркоўвалі? Не, такіх сустрэч не было. І калі казаць пра Дзмітрыева, то я мяркую, што гэта даўні шлях, гэта даўняя мара стаць, скажем, заняць месца лідара палітычнай партыі. Скажем, быў перыяд, калі спрабавалі, гавару праўду, уплываць на БСДП знешне дзеля таго, каб мець лаяльнага кіраўніка да сябе, аднак гэтыя спробы яны былі марнымі, нічога не атрымалася, і здабыць вот так вот раптам, скажем, партыю у іх не атрымалася. І калі не атрымалася, а тренд на стварэнне палітычных партый, на тое, што партыі будуць суб'ектамі палітычных працэсаў, то, натуральна, трэба дэклараваць, што ты пачынаеш ствараць партыю, ідуць працэсы, і, конечно, адразу да цябе больш сур'ёзнае стаўленне. Бо статус грамадскай арганізацыі – это статус грамадскай арганізацыі. Каб мець такі статус, дастаткова 10 сяброў. І ў арганізацыі мець зарэгістраваны статус. Для рэспубліканскай 50. Але ж, калі параўнаць, напрыклад, з БСДП, дзе 1200 сябраў, так і каля 50 зарэгістраваных арганізацый, гэта, конечно, неба зямля. І калі дзе ёсць ужо гатовая ідэалогія, дзе ёсць платформы, дзе ёсць людзі, дзе ёсць вопыт, дзе ёсць абсалютна цалкам матэрыяльная тэхнічная база і партыйная інфраструктура для працы, і то, конечно, гэта выглядае значна сур'ёзней
і значна перспектыўней, чым любая грамадская арганізацыя, чым любая ініцыятыва ці любы аргкамітэт палітычнай партыі. Яшчэ одно цікавае пытанне будзе. Калі мы ўжо пагутарылі пра Ланкіна, трэба пагутарыць пра Цэпкалу. І ён прапануе, што нібыта ў якасці рэпетыцыі, да, ён стварыў на сёння беларускі дэмакратычны форум як платформу для электроннай дэмакратыі. Ну і ён сам кажа, што гэта ў якасці такой вось рэпетыцыі, да, што вось гэта ў будучыні будзе запатрабавана. Як вы ставіцеся да яго ініцыятывы? Ну, я скептычны да падобных ініцыятыў, таму што людзі чакаюць, я думаю, змен не праз лічбавыя прылады, а праз рэальныя працэсы. А рэальныя працэсы гэта выбары. Таму што мы бачым, зараз адбываецца сход, платформа сход. Фактычна ў нейкай ступені гэта як альтэрнатыва всебеларускаму народнаму сходу. Але узровень зацікаўленасці да гэтай ініцыятывы ён у разы меншы, чым, скажем, да адклікання дэпутата, гэта раней платформа «Голас» рабіла, альбо да правядзення, скажем, рэферэндуму, ініцыятыву па правядзенні рэферэндуму, альбо па назіранні за выбарамі, скажем, гэта ў разы меншае. Таму што гэта толькі дэкларацыя, бо яна не мае практычнага прымянення, што далей з гэтымі вынікамі рабіць. Ну, ёсць гэтыя людзі добра. А яшчэ калі гэтых людзей пачынаюць пераследаваць за то, што яны ўдзельнічаюць, бо кшталту у незразумелых ініцыятывах, кшталту там і Координацыйнай рады, а вы не зарэгістраваны, зараз мы вас всіх тут перакалашмацім. Ах, вы ўдзельнічаеце? Вот ужо да некаторых сябраў платформы «Сход» ужо приходзяць, затрымліваюць, робяць ператрусы. Напрыклад, у нас такі выпадак быў у Пінску, а потым здымаюць для беларускага тэлебачання матэрыялы, што гэта за людзі, якія яны дрэнныя. Праўда, потым адразу мяняюць фокусы і гавораць, і яшчэ яны ўдзельнічаюць вось у вылучэнні праз гэтую платформу. Таму я лічу, што все гэтыя лічбавыя платформы, яны будуць мець месца толькі тады у Беларусі, калі тут будзе ўсталявана дэмакратыя. Тады яны могуць абсалютна мець права, бо тады любая палітычная партыя мусіць прыслухоўвацца да выбаршчыкаў дзеля таго, каб разумець іх настрой. Зараз гэта все не больш, чым такі лічбавы папулізм. Я чаму загаварыў пра Цэпкала, я вось хочу і магчыма скончыць нашу праграму наступным пытаннем. Цэпкала даў інтэрв'ю для Deutsche Welle, для нямецкай хвалі, Константину Вайхерту, маскоўскаму корэспандэнту, і ён сказаў досыць так, ну, не задумваючыся, да, на пытанне, калі сыдзе Лукашенко. Цэпкала сказаў, што ў 2021 годзе ён сыдзе. Вось як гэта можа быць, і ці вы згодна з Цэпкалам? Ці можа быць такое, што Цэпкала ведае, ну, можа быць, крыху больш, чым мы? Кожны палітык у Беларусі, які прэтэндуе на пасаду прэзідэнта, ён кожны год падкрэслівае, што Лукашенко альбо ў гэтым годзе сыдзе, альбо ў наступным годзе сыдзе, альбо пасля кожных новых выбараў. Чулі такое і ў Міленкевіча, што больш за 2 гады рэжым не пратрымаецца яшчэ ў 2006 годзе. Адназначна. Ніхто не ўлічваюць некалькі нюансаў. Па-першае, што Беларусь уваходзіць у такі саюз посттаталітарных дзяржаў, дзе вельмі добра адбываецца ўзаемадзеянне на ўзроўні там Пуцін, Лукашенко і ўсіх астатніх кіраўнікоў. Але тут ужо ўсяго 2 краіны засталося фактычна. Неважна, гэта ўсё роўна схема працуе. Па-другое, тое, што у нас паліцэйская дзяржава, якая вельмі добра справілася са сваёй задачай па захаванні ўлады. І праз канцэнтрацыю гэтых сілавікоў, праз тое, што яны прайшлі ўсе адбор, і гэта выкшталцаванне праходзіла на працягу ўсяго перыяду існавання рэжыма Лукашэнкі. Але ж гэта дэ-факта хунта, а хунта ці можа трымацца доўга? Ну, хунта гэта крышку не тое, тут можна сказаць, можна быць номенклатурная хунта. Ну, глядзіце, Бабарыка ў інтэрв'ю таксама для Deutsche Welle, да, з которым ён назваў гэта ўсё ж такі хунтай. Ну, хунта гэта калі ўсё ж такі змова праваахоўнікаў, сілавікоў. Тут наадварот ўсё ж такі ёсць яркі, харызматычны лідар, дыктатар, які цалкам кантралюе сітуацыю з дапамогай праваахоўнікаў. І праваахоўнікі не спрабуюць зрабіць пераварот, каб захапіць уладу, і яшчэ больш можа быць, альбо менш там аслабіць вось гэтае ужыванне сілы
и контроль за ситуацией в Беларуси. Я бы сказал, что это больше нагадывает все-таки такую администраційну, номенклатурную хунту. Але вернемся до пытання. Все ж таки, вось тое, што прадракаецца пкала сыход Лукашэнкі ў 2021 годзе, гэта рэальна ці не? Все вельмі складана, бо шмат хто прадракаў крах Лукашэнкі адразу на працягу 2 месяцаў пасля выбараў 2020 года, але ён здолеў утрымацца. Па шэрагу прычын, мы не будзем зараз іх аналізаваць. І натуральна, што наступная хваля, вось гэта пратэсная хваля, якая чакаема ў Беларусі, гэта якраз такі не ўключае, што яна пачнецца з вясны, традыцыйна з 25 сакавіка, магчыма, можа крышку раней, калі стане больш цёпла, калі беларусы зноўку пачнуць удзельнічаць у традыцыйных мерапрыемствах, у якіх яны удзельнічалі, фактычна ўсе гады незалежнасці Беларусі. Гэта і чарнобыльскі шлях, гэта і 1 траўня, і гэта, конечно, 25 сакавіка. Я думаю, што весна для рэжыма яна будзе гарячая. Казаць пра то, ці прывядзеце яна да краху гэтай сістэмы, я не ведаю. Таксама у канцы года запланаваны мясцовыя выбары. Я таксама не ўпэўнены, што мясцовыя выбары яны стануць тым момантам, які зварухнуць грамадства на змены. Таму што ўзровень выбараў і колькасць кандыдатаў, месцам мы разумеем 18 000, гэта не канцэнтрацыя, скажам, на адным кандыдаце. Гэта 18 000. Гэта адразу разбівае электарат, скажам, па супольнасцях. І гэта, я не думаю, што гэта шанец стрэліць новым, скажем, кандыдатам і змяніць гэту сістэму. Я таксама не дужа веру ў тое, што будзе рэферэндум у бліжэйшы час, таму што перакананы, ні рэферэндум, ні любыя выбары любога ўзроўня, гэта ўлада, яна не ў стане зараз выйграць. Таму яны будуць рабіць усё магчымае дзеля таго, каб адцягваць гэты працэс і будуць увадзіць у гэтую гульню новыя пераменныя кшталту Воскресенскіна, Ланкіна, Дмітріева там, і астатніх падобных новых ініцыятараў па стварэнню палітычных партый дзеля ў нейкай ступені імітацыі дыалога і імітацыі палітыкі. Зразумела, дзякуй вялікі. Пра выбары мясцовыя мы будзем гутарыць яшчэ пазней. На гэтым пакуль што ўсё. Усім дзякуй. Абавязкова пастаўце лайк. Чым больш вы паставіце лайкаў, тым больш людзей паглядзяць нашае відэа. З вами быў Александр Буракоў, з вами быў Ігор Барысаў. Сустрэнемся праз тыдзень.